Будзе нейкае рашэнне суда. А што з гэтага Лукашэнка? Лукашенко гэта, ну, ён занепакоены гэтым. Окей, Ён не хоча лёсу Мілошевіча, бо калісьці гэта можа спрацаваць. Ну, глядзіце, зараз Пуцін шукае краіну, дзе ён можа правесці перамогу. І пры гэтым прекрасна сябе адчувае, працягвае бамбіць Пры Украіну. гэтым яму праблема. Яму праблема дзесьці знайсці краіну. Гэта праблема. Гэта стварае дадатковыя праблемы. Лукашенко не Пуцін. Лукашенко не кіраўнік ядзернай дзяржавы. Ён уже у адпачынак не ходзіць. Ён ужо баіцца ўсяго. Гэта і псіхалагічнае ўздзеянне на яго. Гэта і патэнцыйная тэхнічная пасадка ў нейкай краіне, якая падпісала Рымскі статут, міжнародны крымінальны суд, дзе будзе дзейнічаць сваёй юрысдыкцыяй. Гэта сігнал элітам. Гэта на эліт сігнал. Перастаньце. Вы будете адказваць. Лукашенко заўтра не будзе. Вы адкажаце за яго. Вы разумееце, што вы робіце? Гэта, конечно, ідэальная гісторыя. Взяць і затрымаць Лукашенко. Ну, давайте будем рэалістамі. Ну, у нас няма зараз такого сцэнара, да? Але дзеля таго, каб гэты сцэнар увогуле мог быць рэалізаваны, нам трэба што? Ордэр на арышт Лукашенкі.